Так, усім прывітанне. Сёння мы будзем гуляць у Silksong і шукаць прылады, якія мы не знайшлі далей. Так, это нават, здаецца, будзе апошні стрым па Silksong. У папярэднім стрыме мы ўсё ж такі прайшлі і закончили боевку з Лейс и увидели финальную кат-сцену. И сегодня мы працягнем шукаць прылады, каб трошки працягнуць гэтую цудоўную гісторыю з гэтай гульнёй, з гэтым падарожжам. Мне асабліва вельмі спадабалася гэтая гульня, і я лічу, што гэта быў вельмі файны і цікавы досвед у такім платформеры, у такім цікавым з гісторыяй, з таямнічымі рэчамі, з дасягненнямі, з пакутамі нават, але ж гэта быў не проста такі прамалінейны ці упарты платформер, а з тым, што у гэтай гульні трэба было шмат думаць і разважаць і прымаць цікавыя рашэнні. Так, па-першае, мне патрэбен час зараз, каб гэта ўсё наладзіць, і мы будзем спачатку знойдзем гэтыя ўсе месцы, якія мы яшчэ не даследавалі, для таго, каб пайсці далей і, можа быць, знайсці гэтыя прылады, якія мы не адкрылі. Так, хутенька мы вернемся. Пачакайце. Першае, што хацелася б зрабіць, гэта знайсці тыя месцы, якія нам патрэбны, каб ці можам мы знайсці дадатковыя прылады, так? Прабачце, так. І пра прылады я хацеў бы расказаць гэта, таму што у дальнаглядзе нам паказваюць у тым, што мы дзесьці штосьці не знайшлі. І тое, што я ўжо офлайн знайшоў некаторыя дадатковыя рэчы, якія хутенька можна было бы працягнуць гэты працэнт, гэты адсотак таго, што колькі мы прайшлі ў гэтай гульні. Зараз гэта 94%. І так. Зараз будзем глядзець на мапу, і мне здаецца, што можна было б прыбраць вельмі шмат усякіх розных знакаў на мапе зараз і пачаць
з даследаваннямі, куды ж нам патрэбна, каб усе гэтыя прылады знайсці, так? Пу-пу-пу. Так, яшчэ раз. Цікава было бы яшчэ схадзіць сюды, каб разумець, чаму на мапе гэта не адрасоўваецца. Можа быць, там яшчэ штосьці ёсць, што мы не знайшлі. А так у мапе якісь-небудзь яшчэ моманты я прыбяруся. Тут прыбяру. Здаецца, у нас па 9 булавачак у кожным існуе. Так, ёсць яшчэ павінна быць две чорных. Две чорных, это вось гэта. Вось гэта. І вось гэта. Так, і яшчэ адна. Вось тут. Так, вось тут. І трэба паглядзець, што у нас няма. У нас няма аднаго пасіўнага прыстасавання, няма адно пасіўнае прыстасаванне і няма аднаго прыстасавання, якое актыўнае. Так, актыўная зброя. Цікава. Зараз мне патрэбна паглядзець, куды ўсё ж такі нам патрэбна трапіць, каб гэта набыць. Будзем зараз даследаваць. Так, трэба паглядзець, што тут у нас ёсць. 57 розных тулоў. І паглядзець, чаго мы ўсё ж такі не знайшлі. Компас мы знайшлі. Брош мы знайшлі. Шарт мы знайшлі. Флінстейл мы знайшлі. Магма Белл і Стінг Шарт мы знайшлі. Стрейн Пін. Таксама знайшлі. Дроідс Ай мы ведаем, што гэта Мохмум. Таксама знайшлі. Евлайт мы знайшлі. Што яшчэ? Плазміум мы знайшлі. Што у нас 11. Dead Bugs Purse. Так, мы знайшлі. Гэты кошелёчак Curve Claw и Fractured Mask мы знайшлі таксама. Warning Bell мы знайшлі. Curve Sickle. Таксама мы зрабілі. Waiting Belt. Як ён выглядае. Трэба паглядзець. Так, таксама знайшлі. Накалета мы знайшлі.
Трифолд ми знайшли, Фребрю ми знайшли, Пампіла ми знайшли, Тімбайндер, Ломпін. Так само. Поліпауч ми знайшли. Лантер так само, Недайс так само. Тівсмарк, Снічпік. Так само ми гэта купілі ўсё. Так само. Вольт, філамент знайшлі. Інжектор бенд. Так само Скетлбридж. То все мы купили, дрил купили, набыли, так. Что яшчэ? Что запамятовали? Rosary Cannon, так, Reserve Bind. Это мы набыли. Claw Mirror, так само Dark Mirror, Quickslink. Ось гэта мы не знайшлі, мне здаецца, Quickslink. Так, ось, Quickslink нам трэба знайсці. Трэба знайсці і яго набыць. А это про тулы, это что? А сколько тулов тут? Тут... ну гэта он так само про гэта. Ну, першым чынам пойдем по Quickslink. Глядим, что это такое. Трэба будзе на мапа вызначыць ці будзе гэта на мапе бачна. А на мапе гэта вось у гэтым участку ёсць. Ну гэта мы зразумела, где. Здаецца, што зразумела. Добра. Тады абазначым гэта на мапе. Што яшчэ? Акрамя гэтага яшчэ адна была рэч. Find the ruined. А тут яшчэ какие-то не вельмі Quickslink і есть Silkshot. Не. Ну, здаецца, у Жалчаводдзе павінна мы пайсці і знайсці што-небудзь. Так, ну, пайшлі. І мы можам так, гэта ўсё абазначыць на мапе. На мапе, так, сюды у неўдальнай палі, а ў Жалчаводдзе я ведаю, што ёсць, і тут ёсць момант, і дзесьці ёсць было, мне здаецца, вось тут. Вось тут, калі я не памыляюся. Калі я не памыляюся, яшчэ раз паглядзець хуценька. Ну так, тады вось два месцы. Ну, сёння
тады адправімся ў гэтыя два месцы, і тады, можа быць, мы павялічым адсотак пройдзенасці ўсяго, чаго нам патрэбна. Так. Куды ідзем мы? Куды ідзем мы? Ідзем мы тады далей. Такім чынам, гэта будзе апошняя наша прыгода ў Silksong Hollow Knight, і мы тады сёння знойдзем гэтыя две рэчы. Таксама праз гэтыя дасягненні можна паглядзець, што мы не адкрылі ўсе карты, не знайшлі, і можна яшчэ паспрабаваць знайсці дадатковыя лакацыі, у якіх мы не былі. Ну і такім чынам яшчэ павялічыць гэты адсотак праходжання гульні. Так, і зараз мы едзем да Жалчаводдзя. Что у нас по приладам? Что у нас по приладам? У нас есть экстра силка на лечение и есть гэты бумеранг. Так, ну, может, этого будет хопіць. Так, и потрібно тут яшчэ захавацца, сесть на лаўку, и мы крочым далей. Крочым далей. Нам потрібно наверх. Сюди. Так, далі сюди. Бягаем гэтых хлопцаў, і далей нам патрэбна пайсці ўверх. Мне нават цікава, што такое слінг шот і слінг яшчэ. Так, нам сюды. Нам сюды. Дакручым далей вось гэтых вось хлопчыкоў мы ведаем, мы паўзем уверх. Не трапіў. Што гэта не гэтае месца? Ці я запамятаваў. Мне здавалася, што гэта гэтае месца.
Ну, там уже ёсць, гэта можа не тут, можа гэта тым боку. Вось тут не, трэба яшчэ раз паглядзець, бо я не разумею. А, это тое месца, дзе мы ідзем до ворага, так. Калі мы ідзем да ворага, мы ідзем сюды. Так, мы сюды ідзем, ці мы не сюды ідзем, ці мы ідзем унізе, можа унізе гэта? Вось, да, вось гэты момант, вось тут. І далей вось сюды. Вось гэты мы не знайшлі шлях, і вот тут ёсць быстрая праща. І што гэта такое? Это натяжной механізм из тростика і косці, які крепится на лапку жука. Бывае колькасць метаемых знарадаў, гэта цікава, можа быць. Можа павялічыць количество колькасць пчолак. Ну, было бы файна гэта выкарыстоўваць, калі гэта б мы знайшлі раней. Зараз не зразумела, што з гэтым рабіць. Так, што яшчэ? Што яшчэ у нас засталося? І засталося у нас яшчэ адна зброя. Зброя з актыўная. Так, тут больше нема нічого, так? Это был таки намек от распрацоўшчыкаў, што трэба было остановиться на гэтым, калі ты штосьці ўжо тебе далі, можаш яшчэ рухацца тады далей. А інакш ты атрымаеш пашкоду. Так, куды ідзем? Куды ідзем мы? Ідзем мы туды налево, вниз. Так, нормально, трошки здоров'я, трошки згубили. Так, куди? Далее. Так, не потрапил. Ще ніжей. Треба було сюди.
Ось, нам потрібно сюди. Кач-дом. Кач-дом. А что у нас тут? Есть кач-дом Мурглин. Останки рівного представника числа мене прийшов повну неохотність. Так, ну это намек на то, что нам потрібно жуку искусненько, так? Давайте что таки. Мы что-то включили, мы что-то все включили, а что навод мы не ведаем. И что это? Не зразумела, что это нам розповідає, що гэта нам каже. Гэта навошта было робіць? А, тут яшчэ уніз. Яшчэ ёсць шлях. Тады ў правы бок. В правом боку нічога нема. Тады навошта? Навошта нас сюды адправілі, не зразумела. Добра, тады ёсць ідэя схадзіць да гэтай майстарыцы наша, якая жыве у глыбокіх доках. Так, ці можна я тут позову наша каченя, каб яны так, мы сели і можна паглядзець па мапе, ці ўсё мы там знайшлі. Ці ўсё мы там адкрылі. Гэта не тут, гэта тут. Ну, здаецца, што так. Здаецца, што так. І пойдем до глибоких доках. До глибоких доках. Глибокі доки. В глибоких доках ми повинні пайсці до нашого майстра. Мабуть, ён зможа яна зарабіць, аднавіць гэты інструмент, які мы знайшлі. Бежим у гэты бок, садимся на лаўку, крочим далей. А, і от требується апошній метал, так? Яшчэ 200 столькі бусін, а ёсць у мяне
Бусины. Так, у меня есть. Которых повинно хапить. That's fine. Fabio. Так, а где? А, так его сюда родили, так, Шилкостро. Это я копулять, так. Ну, цікаво. Цікаво, можна було паспрабаваць гэта выкарыстоўваць. Што гэта азначае? А ты напрост пуляешь шоуком, так? И тебе не трэба тратить костки на гэта. Цікава, так, цікава. Я б яшчэ паспрабаваў паглядзець, як гэта дзейнічае. Это усе цэлым якаясь імба была бы, не хапала гэтага стрэлу для павярховых ворагаў. Нават з зямнымі ворагамі працуе, і калі ў тебя няма нават шоўку, ён адраджаецца да адной плямы. Такім чынам ты можаш бяспечна заўсёды атакаваць. Але ж ён скончваецца. Ён скончваецца, тады куды далей? Далей тады ідзем да... Мы атрымалі нашы ўсе прылады, а сколькі гэта каштуе? Каштуе, а гэта дадалі нам яшчэ 2%, 2%. А што яшчэ у нас? Тут яшчэ ёсць зоўк каров, і яшчэ у нас ёсць балотныя ягады, якія можна было бы данесці да гэтай нашай вядзьмаркі. І таму што шоўкавыя сэрца, шоўкавая ніць не хапае аж трэцяга. Першым чынам мы паспрабуем пайсці да першай вядзьмаркі, аддаць ягады, якія мы знайшлі. Гэта будзе у
У костяній низині, так. Не, у костяній низині буде... Цю костяній низині. Так, в костяній низині у Махом. Мені здається, у Махом. Тоді нам до костяка треба крочити. Крочим до костяка. И нам у левый бок. Так, у левый бок до Махоу. Так, этого мы забили. И сюда. Так, сюда. Ось. Так, ну все, мы... Нічого собі. Коли ти знайшов би усе... Усе... Да, гэты болотные ягоды, то тебе дарують яшчэ амулет. Цікаво, наколькі ён эфективный з тим, які ми використовували ранее. Наприклад, ого, 2 кроплі і за 2 пошкодження 2 шовку даємо. Ну, гэта даволі шмат. Ну, гэта цікава, гэта прышпільна. Так, куди нам далі? Куди нам далі? Далі можна ще використовувати хутке переміщення і може поїсти. Що це таке? О, цікаво. Тут какие-то есть истинные эти таблички, так? Так, тут мы робили зв'язування. І куди далі?
Так, далей пойдем до поточных ступеняў. Потому что там ближе до червоточины, здаецца. Маё такое меркаванне, што куды нам яшчэ вось... А не, трэба было касцяную нізіну ісці, так? А, у касцяную нізіну. Ну, зараз хутенька ўніз прайдзем і туды пакрочым. Ну, вітан Кенгрі. Раліф, як ваші справи зноў? Трейд. Вітанкі ўсім. Так, ну сёння у нас будзе вельмі каротенькі стрым па Silksong, таму што мы амаль скончылі праходзіць гэты сусвет, гэтую гульню. І у папярэднім стрыме мы нават атрымалі перамогу над Лейс, і зараз у гэтым стрыме мы шукалі прылады, і нават першай часткай стрыму мы знайшлі усе прылады, якія існуюць у гульні з дапамогай дальнагляда. І зараз гэта апошні такі момант, каб можна было б яшчэ атрымаць якісь-небудзь дасягненні па гульні. Амаль што знайсці, можа быць, дадатковыя мапы, дзе мы не знайшлі, якія далі нам гэтыя дадатковыя дасягненні. І зараз стаіць задача, каб падкрочыць у гэты раён чарваточны, каб паглядзець, ці ёсць там мапа, ці не дадаткова. Я памятаю, што там ёсць друід, які дадае D-эліксір, які дадае дадатковае здароўе, і вось мы зараз крочым туды і будзем глядзець, як оно адбываецца. Як вашыя справы? Чым вы займаліся на стрыме у Энгрі? Так, ну і што, здаецца, па Silksongу гэта будзе апошні стрым. І наступным разам, мне здаецца, заўтра будзе немножко другі фармат, не платформера, а мы будзем глядзець невялічкія гульні у тэматыкі хоррор і псіхалагічны хоррор, мне здаецца. Паглядзім, як яно будзе адбывацца. Так, нам патрэбна ўніз. Калі будзе цікавы такі фармат, запрашаю, заўтра будзем глядзець на пакуль амаль больш кароткія гульні, і, здаецца, трэба вырашыць іменно, можа взяць якусь-небудзь гульню, якая будзе больш па часе трываць. Так, нам далей сюды і ў левы бок. Таксама у Silksong можна яшчэ, каб праходзіць гэта на плаціну, але ў мяне няма такога намагання, каб праходзіць гэтую гульню да плаціны, але ж зараз у нас па дальнагляду па гэтаму маркеру ў завяршэнні 96%. Здаецца, каб атрымаць 100%, павінны яшчэ знайсці гэтыя
дадатковыя здароўе маски і дадаткова здабыць гэта прылада для шоўка. Мне здаецца, яны захаваныя дзесьці ў дадатковых лакацыях. Але ж на гэта павінен трываць дадатковы час. Мы паспрабуем зараз паглядзець, ці ёсць ці не знайшлі мы дадатковую мапу у чарваточыні, і калі гэта не адбудзецца, тады будзем вырашаць, што будзем рабіць далей. Нават можна забіць. Цікава. Так, гэта я тут атрымаў. Самая з адной прылады, які мы знайшлі, і зараз у мяне у кішэні, гэта мы можам пуляць шоўкам, што даволі было бы класна выкарыстоўваць на некаторых босах. Але ж мы знайшлі гэта ўжо ў самым канцы гульні і мала гэтым карыстаемся зараз сапраўднаму. Так, ідзем далей, тут будзе нам сюды. Так, далей патрэбна пайсці ўверх. Так, уже не памятаю. Так, з гэтымі хлопцамі мы можам размагацца. Тут нават таксама. Ці былі мы ў гэтай обласці, я не памятаю, зараз паглядзім. Гэта тое месца, дзе можна здабыць. Да, дзюну гулялі і абмяркоўвалі дзюну, здаецца, я не ведаю, гэта якога года гульня, таму што маё разуменне дзюны гэта якая-небудзь у 2000-х гульня на Сегі пра якую-небудзь стратэгію, але гэта, здаецца, не тое, што я маю на ўвазе. Штосьці новае. Так, і што мы хацелі? Мы хацелі паглядзець, ці можам мы здабыць гэты сок, так? Плазміум, здаецца, гэтая штука называецца. Але для гэта трэба прысесці, мне здаецца, каб набыць. Так не атрымаецца. Вось такія ж самыя тут ёсць. Ну, паўтарыць. Так, я ўсё эксперыментую з гэтым плазміум. Так, ці магу ли я змяніць, каб набыць гэты плазміум? А чаму? У меня пустая скринка. Ты можешь мне дать яшчэ? Да, Фенестра. Вось ён можа воспалняць гэтыя запасы.
Ну, гэта добра, але ж дзе ж нам яго яшчэ выкарыстоўваць, мы не разумеем. Так, а так у меня ўсё роўна гэта использование мы ведаем, а сосуд, а чаму? Треба присесці. Не зразумела, чаму яно не напаўняецца. Штосьці дзіўнае зламалася ці што? Можа, трэба убраць цалкам? Так, вось мы убрали цалкам. І ці можам мы набраць, дабавіць інструмент? Ну, не ведаю, чамусьці яно больш не напаўняецца, а костак... потому што, можа, косткаў няма. І гэта таксама трэба. Так, добавили трохи косткаў, і ось так гэта аднавілася, і таксама патрэбна, чтобы гэта таксама будзе аднаўляцца, так? Ці не? Так, на 80 на дазвол, ну добра. Так, і мы яшчэ хацелі тут паглядзець, ці не штосьці мы не знайшлі. Я не бачу гэтых пчолак. О, цікава, яно дае яшчэ гэты... Цалкам не памятаю гэтых пачвар тут, штосьці цікавае. Так, ну гэты бок мы хадзілі. Все на месцы, я на месцы. Ouch Potato. Гэта девіз гэтага канала. Дзякуй тебе. Так. Дзякуй, што глядзіш. Все на месцы і ўсё на месцы гэты. Гэта была галоўная мэта, каб гэта ўсё пачынаць. Так, галоўнае, каб тут не памерці, можна яшчэ трохі падлекацца. Ты не паміраеш, аж ты моцны. Вось памёр. Ну все, мне здаецца, тут астатнім мы ўсё бачылі, і на мапе это ўсё ёсць. Што мы будзем далей рабіць? Далей рабіць мы будзем, паглядзім па дасягненням, што мы можам яшчэ зрабіць. Но для гэтага нам патрэбна... Так, нам патрэбна да базы. Так, а дзе тут лаўка наша? Лаўка тут. Добра, мы захаваліся, і зараз я выйду ў меню, пагляджу, ці што
дакладна мы маглі і не знайсці, і можа мы можам дадаткова штосьці забраць, каб павялічыць гэты адсотак праходжання. Рэгенерацыя. Знайдзіце ўсе шоўкавыя сэрцы, вось можна было бы падрыхтавацца і паглядзець, дзе знаходзяцца ўсе гэтыя нашы шоўкавыя сэрцы, таму што у нас толькі 2 з 3. Таксама пад маскай гэта, каб знайсці ўсе маскі, у дніне знайсці ўсе абломкі катушак, мапы. Атрымайце мапу кожнай вобласці. Вот гэта цікава. Здаецца, што мы штосьці не знайшлі. Ёсць якая-то лакацыя, дзе мы не былі, і таму у нас няма гэтага дасягнення. І можна было пайти да чакры, каб, можа, ён нам дадаў гэтую дадатковую мапу, але мне здаецца, што гэта цалкам дзесьці ёсць якая-то лакацыя, дзе чакра дае мапу, а ты павінен ее атрымаць. Сувенір адну мы не атрымлівалі, можна было бы да яго схадзіць. У звонвіл і звонкі вузел, мне даецца, у алтары. Так, гэта мы все дасягненні мы зрабілі. Ёсць якая-то скрытае дасягненне і поўнае завяршэнне на 100%. Гэта калі у тебя ёсць ужо, ты ўсё атрымаў. Ну, гэта хуткаснае, но гэта ўжо стальное, гэта ўсё для аматараў, хто любіць рабіць всякія спідраны і праходзіць гульню на 100%. Мы можам паспрабаваць пайсці аднаму зараз да чакры і яго спытаць, дзе мапа, якая нам патрэбная, ці можа у него штосьці засталося, ён нам гэта не аддаў. І таксама можна было паглядзець, дзе гэта апошняе шоўкавае сэрца, каб таксама гэты 1% дадаць да нашага праходжання. Так, а чакра, мне здаецца, будзе у звонвілі. Крочым сюды тады. Так, нам не ўніз, нам на паверх. Так, вось яго кольцы, і апошнім разам ён быў тут. Ну тут яго нема. Цікава. А дзе ж тады ён? Тут таксама яго кольцы ляжаць. Можа, дзесьці змагаецца і абараняецца. Не бачу, пабеглі ў левы бок. Так, не малі скрытага паслання за гэтай дошкай. Ну, это просто про Звонвиль. Інфармація. Так, мы пойдем туди в лівий бок, може він у лівому боку змагається. Там ми можемо... А, ось тут, да? Buenera. Так, ну добре. І він, мені здається, не дає, так, мапу.
просто нешта кажуць. Цікава. Тады трэба хутченька можа паглядзець на які-небудзь гайд, каб разумець, дзе ж тая вобласць, дзе патрэбна яшчэ знайсці гэту мапу. Map of Silson. Ну, тут шмат всяких значков, а ці можна мне... Не можна прибраць гэтыя ўсе. Hide all. Угу. Так, ну, візуальна зараз будзе складана зразумець, ці ўсё, што у нас па нашай мапе. Таксама гэты ўсе вобласці, якія ў нас ёсць. Так, мы тут былі, там былі, ўсё ж, так мы гэта бачылі. Таксама. А што гэта такое цікавае там ёсць? Так, ёсць у VIF Nest, у западном тачкдоме ёсць там параход дадатковый, дзе мы не былі, і можна было бы туда хутенька прайсці. Тут у гэтым баку мы ўсё знайшлі. І так далей. Тут таксама. І што наконт... Так, вось у гэтым месцы ёсць куды схадзіць. І яшчэ у гэтае месца вось тут. Ну, зараз пойдзем туды паглядзім. Можа там штосьці ёсць цікавае. Можа гэта нам залічуць за адкрыццё ўсей мапы. Так, а гэта лакацыя, дзе у нас зараз у касцяной нізіне, так. Так, добрый день, мы уже с тобой тут размаўлялі. Тут играем, и он уже так само свою песню пяе нам. Бяжим до касцяной нізіны. Поглядим, что ж мы там не открыли. Маленький закуток. И нават другим колером он был позначен. Так, нам потрібно у дірку. Сюди. Бежим наперед. Тут немає ніяких ворогів. Амаль що. Так, бежим в гэты бок. Далее, и что у нас тут? Так, и тут капсула у нас есть. Але она не отчинена. И так само ось такие ось капсулы мы запускали у всех местах. Чому тут не отчинено, отчиняй.
Цікаво, ёсць яшчэ які-то квест, які адчыняе гэтую лакацыю. Цікава. Трэба будзе паглядзець, а што тут у нас тут ёсць? Я бачу, што тут ёсць нейкі закуток. Так, в этом месте мы не были. А, вось мы з гэтага боку прыйшлі. А што гэта такое? Рунная арфа? Што гэта? А, гэта сабіратели древнасці. Ну, гэта мы можем так аддаць гэтай нашай дзяўчыне, якая сабірае гэтыя ўсе древнасці. Здесь мы... Незразумела гэтыя шарады. Калі гуляеш, ці будзе штосьці тут. Нічога не бачу. Гэта коскі. О, таксама тут яшчэ ёсць праход. Да. Добра. Хто вы такія? А, ну ось тут. Тут нас якраз таки і не было. А што гэта такое цікавае? Це якийсь-то платформер. А, і ось тут ми можемо знайти додатковий кусочок маски, так? Ось, ну, гэта добра. Не маю жадання з вами биться. Вы вельмі складаныя, так. Бяжым далей. І зараз куди нам? Раз мы вертаемся. А ці можем мы тут? Не можем. Не здолі, може ще по версії є додаткові якісь, може таємничая локація, але ж це що гэта не так. Заберите меня, не заберуть, потому что тут не земля. Так само не заберусь. Где же меня заберете? Вот тут мне. Забрали меня на хуткое перемещение. Так, і далей куди? Далей у другі бок, у ту локацію, де ми щось не знайшли, гэта дальние полі. Дальние полі. Ну тоді крочим. Бежим, летим. Так, а чому я не бачу? А, ось. Так, треба на лавку сесть, каб заховатися, каб на мапу нашу перенесли у нашу агульную мапу. Так, сюди. Бежим хутенько.
Так, не хотелось забивать. Пробачьте. Так, ну з ними буде тяжко, буде тяжко. Будем крочить наперед. Далее, а тут что у нас? Почему все о огни? Здесь нічого цікавого нема. Нічого нема, нічого не б'ється. Це не туди, куди нам потрібно. Трошки відновили здоров'я. Всім добрий день. Тут треба погуляти. Не зрозуміло. Здається, що повинні відчинятися гэты. Нема тут таємничих підходів. А, тут ще може... А як так? А, розумів. Тут ще гэта загадка, ще мені здавалося. Тут хутенько треба пробігти, а тут є ще риски. А ці могу я яким-то чином побігну і не хутенько, і не... Не? Як що отрималось, здається. Это хутка. Это так само хутка. Мне треба на 4 рисочки. На 4 рисочки могу. Мне здається, здесь і бачу. Ні, это хутка. Не зрозуміло. Може просто пройтися. Мені здається, коли ми тут були, ми першим просто пробігли, нам дарували якийсь каменчик, який тут був на п'єдесталі, но ще є гэты додатковий шлях, чому сюди ми не можемо потрапити. Так, цікаво тоді. Цікаво, і тоді можна ще раз поглядіти на гэту мапу і чомусь там униз навіть. Униз. Не розумію, як там униз.
Так, если прибрать, тут прибрать, то кажешь, что адчыняе низ там. Ёсць гэты прышпільваць. Гэта вот можа здвинуцца, так? Ну добра, можа есть яшчэ якая-небудзь лакацыя, дзе мы таксама не былі. О, я нават знайшоў. Так. Гэта тая лакацыя нават якая не залічылася. Вось тут есть яшчэ месца. Нават цэлая лакацыя, дзе мы не даследавалі. Мы пойдзем туды і паглядзім. Ну, гэта вельмі цікава, што ты прайшоў гульню і нават не быў у месцы, дзе была лакацыя. А, пачакайце, можа, трэба прайграць тут. Апошняя спроба, можа, тут. Не, мы пагулялі, нічога не атрымліваецца. Добра, тады ідзем мы у тут лакацыю, дзе мы цалкам не былі. Так, каб туды патрапіць, было б добра хуткае перамяшчанне здзейсніць. Паляцелі, і нам патрэбна мрачную гэтую топі. Я так... Меня все заўсёды цянула туды, таму што я думаў, што за каб возера там, і мне здаецца, калі у які-то моманты быў у мрачнай топе, у тебя не было здольнасці, каб ісці наверх, і ты просто запамятаваў, што там ёсць штосьці яшчэ, і гэта так тады і засталося. Ну цікава, так, цікава паглядзець, штосьці там такое, можа нават, а ёсць тут лаўса, не, лаўса ёсць там у хіжыне. Пабеглі да гэтага гатэлю нашага. Так, сюды. Добрый вечар, сір. І магу ли я у вас тут адпачыць троху, і можа там будуць больш сур'ёзныя якія-небудзь хлопцы, я бы взяў, можа быць, якія-небудзь дадатковыя прылады, гэта прыбраў, і взяў бы, можа, вось гэта. Астатняе нам патрэбна. І тады бяжым далей. Так, бяжым. У вас ніколі тут не было, а вы ўжо тут махаецеся. Махаецесь, гаспадары. Добрый вечар. Таксама. Ты еще працуеш? Давай зробім чоткі, каб не згубіць бусіны, але ж уже амаль няма чаго купляць. Ну і цікава, што ў той лакацыі не было ніякіх прылад, то есть нам не патрэбна, то есть каб прайсці гульню, мы мусілі бы і павінны былі туды зайсці, а так здаецца, што гэта якая-то апцыянальная рэч.
А хто живе там? А тут ніхто не живе, тут был просто такая башня. Что внутри? А внутри была арена, якую мы пройшли. І больше тут нічого нема, так? Нема, ну добре, тоді біжимо далі. Так, треба вийти, там треба вийти. Як вийти? Вот. Вельми високо як то прыгаю на гэтых мячиках. Здається, ранее так не було високо. І ось тут. А, ну ось і нема тут мапи. Ну все, зрозуміло. Мені здається, можна було і так туди потрапити. А чому? А ось ти, я пам'ятав, що гэты зеленый принц, ён вельмі сумаваў, калі мы атрымалі перамогу над гэтымі двумя заводнымі конікамі, і ось ён тут. Benny Frank. Veranis. Maru Assa. Me ofende? No Inshador, Inshadu. No Inshador, Inshadu. Veranis Seruja. Maru Assa Notte. Ну, гэта цікава, таму што гэта калі ты выкарыстоўваеш ніжні гэты спеў на ілачэлі, і мы заўсёды гэта выконвалі, калі шукалі сэрцы для галоўнага квесту. Тут таксама здаецца, што гэтая тэхніка патрэбная. Mittor. Jakun. О, згубленае верданне. Вось мы тут і не былі. І што гэта? А, гэта такі... А, мы не паспеем. А нам навошта? Мы такі ўжо... Всё. У нас павінна было атрымлівацца. А чаму ты вядзеш у гэты бок? Ёсць якія-небудзь таямнічыя... Там дакладна штось ёсць. Ці павінна быць. Так, мне не зразумела, чаму... Не зразумела прайсці ў правы бок, но не зразумела, чаму там у левым баку таксама вядзе. Ну, можа быць, і яно адчыніцца, калі хуткае перамяшчэнне, калі далей зверху да нізу. Это моя тэорыя. Так, тады пойдем у правы бок. А тут нема нічога. Тут нічога нема. Даследуем гэтую новую локацию. Тут таксама будем у кожную дірку, у кожны закуток чпэньканца. Так, а гэта што у нас? Это статуя. Трэба пагуляць.
Так, ну гэта просто... Это на хуткасць? Это на хуткасць. Зразумела. Зразумела, так, яшчэ раз. Как як тут? Ось як. Ну, яшчэ раз тады. Чекайте, я йду. Так, і там штосьці кудысьці прилетело. Ну, добра. Мне здаецца, што мы тут здзейснілі гэты квест. Так, ідзем далей. Ідзем далей. Трэба вгару ісці. Тут хутка трэба яшчэ. Так, сюды мы забраліся. На правы бок ідзем. Нас тут б'юць моцна. Тебя мы увогуле не бачили, хтось ти такі. А ти моцний. Ти ще й хуткі. Ти ще й пуляєш. А подивитися за тебе можна чи ні? Там з гарпуном легчей. Какие-то фейковая платформа еще есть, такая забивая. Так, тут нас побили. Далей, куда нам далей? Этой блок. Тут мы повинны знайсці мапу, мне здаецца, да? Што гэта? А, гэта шок дае. Ты мяне не з'еш? Ты мяне не з'еш, добра. Так, ну спочатку там можна було уверх яшчэ потрапіць. Ну, може до ЖК перше пойдем. Shaku. Колькі простых радасных работных імгненняў, так? Вольны. Свободны, што ж вольны. Так, куды нам далей? Калі заплачуць 3 источника, наша святая обитель восстанет. Ну, вось одного мы, здаецца, вернули. Вот это великая локация, мне здесь. Лавка? Это нават не лавка, что это? Чому? Не бачу карысці ад гэтага фонтанчика.
Добре, тоді йдемо уверх. Я не потрапив. Тут якийсь дракончик. Пробачьте, я не хотел. Туди-сюди бадяємося. Що ж так складано зробили-то, а? Як сюди потрапити? І що тут ще? Ну, ще фонтанчик. Так. Ось уже 2 фонтанчики. Де третій? Не може бути 2 угольні. Так, сховали третій фонтанчик. Чому? Не ведаю. Maru Asa. Maru Asa. Так, есть какая-то белая правый бок, может она подкажет, где фонтанчик, либо она показывает только головный этой артефакт. Ну да, показывает головний артефакт і ну що я тоді я ще раз прийшов, тоді я прийду я ще раз у той бок. Глядім, там щось теж потрібно знайти. Так само нагадую, що коли ви маєте жадання поглядіти фінальну бойку з босом, який показує кінець гульні, ви можете знайти це на каналі у вкладці відео. Там є головні апошні бойки з складані, які були здійснені офлайн. Може комусь буде гэта цікаво. Так, а як тут нам забратися? Не попав, не попав, зараз попав. Потрапив, ось. Ось, гэта ви моцно тут придумали. Так, ну я поспел. Это другие. Это другие, гэты помник конику. Пиздечек, это коник же по-белорусски. Хотя будет. Сподеюсь, что не. Так, и что яшчэ? Где яшчэ мы не были? Мапу нам так не дали. Дали бы мапу, было простей. Так что внизе был платформер. Добрый вечер. Ось тут мы не были. Я не памятаю гэтых хлопчуков. Вельмі хуткі. Тут они меня и забьют.
Так, нам хапіла трошки сіл, каб тут. А, ну ось я і казав, што тут будзе зверху адчыняцца гэты шлях. Можна ісці на левел дизайнера у геймдев студію. Так, далее нам вверх. Так, не потрапіў. Да хлопчука, які нам можа дапамагчы залезці уверх. Ага, там яшчэ ёсць гэты шлях. Далей. Да? Не? А чаму? Потому что так. Угу. Нема там проход, ну тады з левого боку мы будем ісці уверх, здаецца, і там на парашутику будем спускаться вниз. Так, это новая какая-то істота, так? Нова істота, якая патрэбна у наш журнал принести так само. Так, меня хвалю, что у меня только одно здоровье засталось, но могли бы мне так само трошки гэтым хтосьці дапамагчы. І вось штосьці мы яшчэ. Это не третья, мне здаецца, четвертая статуя, не? И третья. Так, треба вниз. Треба спочатку вниз і яшчэ не потрапіць на гэтую. А, вось вы якія. Хотели меня забить, як заўсёды. Ну, хтось чакаў іншага. Так, пашчасціла атрымаць яшчэ сілка, можна яшчэ трошки набіць. Так само набілі, так, а ў прамбу тут штосьці ёсць. Тут штосьці ёсць. Заўсёдзе штосьці ёсць дзесьці, так. Цікава, мне што патрэбна якаясь здольнасць. А, ну, зразумела. І што гэта? Трэба яшчэ і цвяточки знайсці. Кветачки. Так, ну больше нема тут таямнічых шляхоў. Ідзем і далей. Ну, локацыя вельмі прыгожая, мне здаецца, тут. І цікава, што ў Сілксонгу ёсць гэтая думка, што нема гэтых клішэйных локацый, дзе ёсць вогнішча, вада, зямля і так далее, як у Ангу. А тут вельмі добра праработана, што гэта штосьці іншае, штосьці цікавае і не падобнае да проста такіх вось стихійных лакацый. І кожная лакацыя, яна цікавая. Так, а што
у правым боку. А што гэта такое? Гэта ляжыць, гэта штосьці нам падказвае, дзе што мы патрэбны знайсці, так? Polera. Хто такая рагатая? Цікава. Якая-нибудь жывёла, можа быць. Ну, куды ўсе ляціце? Так, там еще унізе ёсць яшчэ якаясь дадатковая. Дадатковы хочу свет. А, вось гэта алень. Это лясны алень. Гэтага сусвету, так. Так, дапаможы. А што тут? Чаму? Навошта? Заўсёды хтосьці штосьці хавае, калі штосьці такое робіць тут. Ну, не зразумела, ладно. Тут чамусьці ёсць гэты адвес. Не, дзірак няма, пакуль што не знойдзена. Так, ну гэта звычайна тут мы патрапілі. За гэта вялікі дзякуй. Мапу вы так і не дадзіце, так? З такімі, щоб змагацца патрэбна? Ой-ой. Я не готовы до такого. Потому что я не знайшоў ні лаўцу, нічого. Нават меня заперли. Это будет трэба бегчы. Не, ну гэта не складана, гэта не складана. Складана зразумець, дзе яна будзе. Так, ну можа гарпуном её біць. Это будзе доўга, але ж я не бачу другога выйсця. А можна яшчэ... Можа гэта такі лайтовы. Але гэта можа быць толькі першая хваля. Таму не зразумела. Надурила мяне. Надурила мяне. Ну і дзе мы апынемся? А, ну мы апынемся якраз у... Каб зайсці, так? Ну добра, добра. Так, а тут штось яшчэ ёсць. Зараз вернемся і зразумеем, як там. Так, ну тут як-то небяспечна. Тут паатрымлівалі тут. А, вось мапа Вердані. Што такая, вось гэта лакацыя. Што нам кажа? Цікава.
Цікаво, тут дві, здається, так, локації. І тут. Тобто дві копії. Ну, гэта моцны вораг, ён нас забіў вельмі хутка. Можна паспрабаваць цалкам прайсці вось гэты закуток. Паглядзець, ці ён такі ж. І потым пайсці у міфічны мір гэта нашага коніка. Гэта каменчык. Тут што яшчэ у нас тут? Это пачвара. Мне не падабаецца. А тут яшчэ кажа, што ёсць дзе прысесці. Ну вось тут можна прысесці. І можна прысесці, можна было бы яшчэ по прыладам, ну, мне здаецца, я так і все застанецца. І бойка з аленем, у прынцыпе, зводзіцца толькі для выкарыстання гарпуна. І нам гэты хуткі слэшер павінен дапамагчы. Тут ёсць яшчэ якісь свет чамусьці. Ну, якийсь-небудзь намёк. Тут нема нічога? Нема нічога, а чаму? А ці магу ли я трапіць туди? Ну гэта таксама тая ж. Кац, а ў левы бок? Ну, здесь то же самое. Мабыць, на гэтым скончваецца гэты досвед гэтай лакацыі. А тут ці можам мы трапіць, таму што там зачынена, і тады праз коніка, так, мы можам пайсці далей. Ну, амаль што так. Ну, тады перамяшчаемся. Так, і вось мы зноў тут перамясціліся, і вось мы на пачатку і зможам нават усё гэта даследаваць, і мы бачым, што ў правым баку мы таксама не даглядзелі там маленькі закуток. Зараз туды пойдзем мы а потым пойдзем біцца з нашым лясным аленёнкам гэтым. Сюды і наверх. Ты бок. Да што вы все тут ходзіце? Ой, ты гэтай. Так, да? Значит, не з'ел. Не можем с тобой мирно разъястись, так? Треба с тобой будет змагаться. Так, ну гэта я вельмі не ў той час пачаў
Згубіў увесь шоўк. Так, яшчэ раз, яшчэ раз. А, туды. Зачапіўся, нема нават мало хелспойнтов. Дапаможеш мне набыць хелспойнт, і там унізе, здаецца, быў яшчэ шоу. Так, трошки пад'есць. Сюды, отсюда мы не доследовали, так? А як различать, кто меня хочет забить з воды? Чому ви такі хуткі? Так, які з їх будзе мяне збиваць? Я не бачу. Ты добрый, ты добрый. Ты. Ну, это как-то и подобные все. Не здавалася, что там бач... А, гэта арэна, так. Ладно. Не здавалася, што гэта арэна з аленем, а гэта другая. Ну што, хлопцы? Хто як каго, так? Я не такі хуткі. Шапаветрные. Ну да, гэта складана, гэта складана. Спрабуем яшчэ. Да, Фенестра. Я нават не ведаю, з кем лягчэй змагацца з арэнай ці з ясным нашым аленёнкам. Так, сюды бяжым, далей наперад. Зноў. Так, а ты кажаш, што таксама там ёсць дзе прысесці. Было бы добра прысесці там. Мне здаецца, гэта у адваротным міры, так? Угу. Ну, здаецца, гэта так. Ну, добра. Знову тебе натыкаюся. С тобой немає жадання биться. Могу ли я? Ну просто. Да, могу, але не докладно. Пропусти меня, коли ласка. Хотел я сказать без пошкоджения.
А чаму? А, таму што мы на лаўцу не селі, таму яна гэтая мапа не адрасавалася тут. Ну добра. Не, дзякуй. Дзякуйце, не. А там яшчэ уверх можна было прайсці. Ну што, калі гэта арэна, можна, каб нашы сябры дапамаглі у гэтых. Тоже такі ўсе моцныя. Вони болюче б'ють, хутко рухаються, я не ведаю. А, все? Ну, треба було трохи потерпіти. Треба було трохи потерпіти. Попокутувати, що за хатка тут. Цікаве. Так, ну і тут челенджі тут. Надо шмат. А ще раз дадуть? Дадуть. Так, сюди, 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 сюди. Так, ну что-то туда прилетело, что-то открылось. Что еще есть по версии тут нам корыстное. Notelia. Не ведаю. Notelia. Як тебе допомогти? Так, это показыває, куди не треба ще занести щось отримати. А чому тут? Чи є тут що-небудь? Чи нема? Тут цікаво, там цікаво. Добре. Добре, тоді крочим далей праз арену паглядзець, што ў тым баку ёсць карыснага для нас. Ёсць хуткі шлях. Мы адчынілі. І далей тут ёсць шлях да арэны, так? Не арена. Где была арена? Здесь была. Так, докладно не потрібно було їх гэтага рабіць. А чому? А як? А. Де? Помните, мяне навучылі гэтым прыёмчыку наш гаспадар грыбнік лашаты. Тут кажа, што гэта патрэбна выкарыстоўваць тут. А як я залез першы раз? Я уже не памятаю. Так. Не бяжы. Стой. Ты на месцы.
Так, тут мы были, тут знайшли мы гэтага ляснога сябра. А, можна было по версии там, да, дойти. Светлорогі, так, светлорогі. Твои гэтые мне не падабаюцца. А, я ўсіх яшчэ пчол потратил. Это дрэнна. Ну, будем тут тебя гарпуном бить. О. Не чекал тебе там сустрэць. Сам не чекал. Ну, это было болюче. Треба было потрапить тебе с допомогой клинков. Стає гэта мне шоўку дае. Так, я поспел, текаем. А, у вас уже 6. Там будет 8, так? Ну, это неприємно. Это так само неприємно. Мне здається, можно было бы брать больше длинный клинок, как траплять. Так, болюче. Можна змінити кресло. Мені здається, маленький клинок тут не допомагає, треба більш великий. Може його зробити більш ще як траплясь. Спробуємо взяти жнеця. Поспробуємо. Для цього треба сесть на лавцу. Сесть на лавцу, яка ось тут. Так, зараз змінимо гэты наш крест на жнеца. Что у нас по приладам? Тут есть двойный антибайнинг, може не потребный, что есть больш корыстное. Больш корыстное можно взять хутка далей. Умение шелком, электричным зарадом можно павялічваць. Гэта новые прилады, які мы амаль не выкарыстоўвалі. Што яшчэ есть? Хуткасць становлення шелку. Я бы взял, может быть, просто-напрост. Вот так. Бы взял и ось гэта. Такі по приладам. Пчолки гэта добра. Можна яшчэ взять гэта наше. О, ёсць яшчэ загнуты серп. Можна яго взять, каб быў. Я толькі з лаўкі прыйшоў, а ты ўжо гэта робіш. Cadestre. No, in shadow,
Ідзем у ўспамінанні, успаміны, і зараз будзем хутка далей. Такі вялікі моцны удар. Так, а по мапе есть хуткая мапа. Ну мы все адкрылі, здаецца, і нам патрэбна пайсці вось у тот закуток. Вось у тут закуток к нашаму гэтаму зверу лясному. Так, а вось гэтыя, якія тут былі, іх таксама, да? Тут можна было б па ім патрапіць. Вось яны ў журнал пайшлі. Гэта хуткае перамяшчэнне, так? А, тут мы былі, тут былі эти конікі, а сюды... А, ну, трэба было яшчэ ўзяць гэты компас, тут прастранственны гэты крэтынізм. Так, зараз згублюся тут цалкам. А што тут? Так, я вас не памятаю. Вы мяне таксама не памятаеце, так? А, таму што мы якраз тут і не былі. Ти хуткі які. Да. Да, пространственный кретинизм — это так. Неблагий. І кретини жорсткі так само. Блін, треба взяти компас. Без компасу тяжковато. Зайдеш у якийсь закуток і там тебе заб'ють. Як це тільки що відбулося. Так, хутенько бежим до лаўцы. І хотелось бы взять гэты... Так, жнец. Так, хуткі бег нам не патрэбны. Вот компас больш патрэбны. І яшчэ, мне здаецца, можа прыбраць вось гэты і ўзяць не можа цалкам дастаткова гэтай дліны клинка, а взять вот это и взять вот это. Да, и крыт. Но мне здаецца, вот эта локация, она у акты 3 з'яўляецца, і вось я гляжу по ворогам, яны тут, мне здаецца, самые моцныя з усіх локацый, і здаецца, што ты павінен тут быць у самым апошнім, то есть часе даследавання лакацый, гэта даведацца пра гэтых новых ворагаў, потому што яны довольно хуткія і вельмі цяжка па них трапіць. Яны яшчэ і паветраныя у сваёй колькасці.
Так, ось зараз больш зразумела. Але ж даецца все равно там квест павінны мы выканаць з гэтым, з этой статуей, так? Мы будем тогда по одному тут ісці, а то тады добегли до 3. Ну все, не потрапил. А, тут есть гэты тайминг на той момент, калі патрэбна біць. Добрый день, можем мы тут по землі больш будзе зручна. Таким ударом. Так, мы все так само ведаем. Пошли со мной. Я по тебе не потрапил, ты по мне не потрапил. А что ж ты улетел? Аховываешь только ту частку, так, карты. Тому и пошел сюда. Ладно, тут есть место еще. Ты по мне не потрапил, и я по тебе не потрапил. А, ну вот. Так, ну мы тут так само гэты квест выканалі, і засталося толькі 2 гэтыя. Два гэтых лучшика. А лучшик у нас променьшик на белорусской мове. Так, еще раз сюда. Сюда бежим. А ось ты допомагаешь, да, сюда зачепиться. Хотим мы можем. Тут праз гэты бок. А, мы не можем тут праз гэты бок. Мы памятаем, что там червоныя шипы. І якраз калі мы пераможем гэтага нашага сябра, тады мы отсюда звалимся. Там будзе маленькая сцежка. І нам туды патрэбна сюды. У гэты бок. Там нема. Нема. А тут той секретик був, а нам у лівий бок ще далі потрібно. Цікаво. Як я перший раз туди забрався. Так, бежим сюди. Можна було трошки шовку здобити. Я не впевнений, що нам це допоможе. А ось тут ще є. Що, третім разом, добрим часом. Може, ми можемо довідатися, як ти рухаєшся тут. Розумієш.
ты себе напрос по расстоянию до ульца. Friend. Так, я полечился, уже нема здоровья. Так, уже есть. Уже есть, уже нема. Гэта пока только 4 лезвии, так? Потом будет 6. Так, куда ты бежишь? Давай погутарим. Стой на месте. Нема магчимости праз гэта бить. Это добро, я тут подлетел. Это не добро, что я не подлетел. Далеко, далеко. Далеко. Вот, уже 6 пошли. Як мне тут? Угу. Так, треба буде подумать над тым, як мы можем гэта перамагчы. Можна выкарыстоўваць дадатковы шоўк на лячэнне. З такіх прылад у нас не шмат штосьці ёсць. Таксама ёсць прылада, якая дазваляе нам пуляць шоўкам, але ж я хвалююся, што трэба будзе выкарыстоўваць на лекі, але ж можна паспрабаваць ось маску, не маску, а друидные слезы покласти. Так, про тебя я не памятаю, так. І вось гэта пакласці і ўзяць гэты. Гэта не з гэтага, не з гэтай катэгорыі. Гэтай катэгорыі тады ўзяць вось так. Чаму 20 из 30? Вось зараз буде 30 из 30, так. Ну, дакладна, ну, можна вот так паспрабаваць яшчэ. Так, давайте сябраваць, давайте не будем змагацца. Поехали. Яна дазваляе нам з гэта прылада біць шоўкам на расстаянні. Вось калі вораг далёка, вось можна па нему як бы стрэліць. І можа гэта будзе нам дапамагаць дадаткова знішчаць здароўе ворага.
Нам шеї потрібно. Дякую компасу, тобі побіг. Так, тримаємося сюди. Що ти на мене напрыгнув? Friend. Ви ще другий бок завсюди пригаєте. Чому? Зараз. А, в этом закутке нельзя. Нельзя залезть. Так. Далей. Звалюся. Тебе я пам'ятав, Олеж. Не Friend. позбегнуть твоей кары у меня не атрымалася. Так, і далей. Гэты прыём з гарпуном, які не заўсёды атрымліваецца зрабіць. Ось мы тут. Ось тут. Тут нічого нема. Да чаму ты тут бегаеш туды-сюды? Ось ты вот бяжиш. Ці не могу догнать. Friend. Так, ну стратегія буде заключатися у тим, що ми повинні як-то самі дойти до 6 лезвій, і тоді будемо пускати гэтых наших пчолок, каб яны давали гэты дэмэдж додатковый. Гэта складана было позбегнуть. Так. Ты далеко. Ты далеко. Я нават не убачив гэтых лезвій зараз. Зусім незручно. Ты збегаешь. Цікаво, спускайся. Так, мы в засаді. Ах, я не бачив, куди яно летить. Так, і потрапив. Зручно, коли зліва ці правого боку яны. Яна стоїть. А 6 лезвій буде сьогодні чи ні? Ага. Ось я попросив, ось я тримав. Ну все, ваш виход. Ви будете атакувати? Ці ви для пригожості тут літаєте.
Так, щось тут складане почалося. Так, ну не... Если калі б мы ведалі, што гэта не настолькі будзе марудна, тады было бы прасцей. Так. Ну, забрали, что мы собрали, там что-то жахнуло, бахнуло. Можно еще погулять. Вот там еще есть этот променчик. Так, здесь хутки у нас. Так, а чему там жахнуло? Можно нам туда глядеть, может, вот это бок что-то отбылось, не? Здається, что не. Ну, тогда и будем спускаться на нашей сукенке вниз. Что, вы шукаете шипы еще вот такие? Вот так отрымливается, так, и тебе я памятал, Френд. лишь не моцно. Так, і нам зараз потрібно идти на променчик. На променчик это вверх и в правый бок. Что здесь застрялось не открыто. Еще раз вверх и в правый бок. Так, у правый бок зараз путенько сбегаем. Тут куди я ще туди, так. Так, от і бок. Это финальный. Jakku. Так, здається, може бути, що це фінальний, це... Угу. Тоді у лівий бок, тоді на той променчик. Це, може, опошні променчики, які треба зібрати, щоб повести потім до гэтага головного істочника. Так, сюди. Так, це знову гэта платформи. Знову гэты пляцовки тут. Не. А, туди jeszcze. Добре. Добре, добре, так, добре, добре. Будем ховаться, будем ховаться. Еще далее вверх. Ось там мы не были, так, сюда мы не заходили. Сюда мы не заходили, кто тут? Признавайтесь, я иду. Опять выглядая как арена. Отпочки можно идти? Так вы не лекаете тут меня? Это печально так. Запокутываешь так на своей этой. Янара. Угу. Ты еще будешь за мной змагаться, ё-моё. Шаленые карусели. Это уже было. Это все было, и это неправда. А я сподевался, что будет только
1 арены і гэты маленькі босс з аленёнка. Ну тут прыйшлі звесткі о тым, што всё гэта мои важныя фантазіі, так? Тады я памятаю, што было вельмі зручна біць хуткімі ударамі гэтых усіх конікаў, калі мы першы раз іх сустракалі ў цытадэлі як завадныя гэтыя конікі, а тут тады зараз што? Тады зараз яшчэ раз можна ўзяць. Так, гэта мы возьмем, гэта патрэбны нам гэтыя нашы, ну, здаецца, патрэбны. Такім сетам паспрабуем. Тады з ім яшчэ пагутарыць. Ну і здаецца, калі мы пераможам гэтага нашага сябра у гэтай бойкі, тады нам дадуць апошні гэты праменчык душы, і тады мы зможам прайсці там на галоўны гэты алтар. Ну, цікава, што яшчэ мы атрымалі мапу, але нам не далі дасягнення. З тым, што мы ўсе лакацыі паглядзелі, мабыць, мы штосьці яшчэ дзесьці на мапе якусь новую лакацыю і паглядзім наступным разам. Таму што выглядае так, што тут яшчэ ёсць контент, які мы не знайшлі. Можа, мы і закончым і сёння на гэтым. Глядзім. Так, хутенька уверх. Таксама. Шкада, што тут няма лаўцы, каб не бегчы. Можа, она ёсць, можа, я не бачыў. Бы атрасавалася бы. Тут далей, а што гэта так? А, гэта ўся лакацыя, гэта так. Прысесці ёсць. Так, я вельмі спадзяваўся, што тут ёсць лаўца, но тут яе няма. Шкада. Так, вы не складаны, вы напрост трэба глядзець, куды вы трапляеце і хутенька туды бегчы. Сказаў я. Пані стоит. Поспею я. А, тут другие нити. Нити больше складанные. Так, это я. Ого, і гэтага так само там не было. Тут трэба будзе бегчы от кругу. Так, а чаму так балюча б'еце? Все равно трапил на ниці. Угу. Ну що, не з першага разу заўсёды гэта атрымліваецца. Так. Спробуем яшчэ раз, но мы
ведаем, як яны рухаюцца, і ведаем адрозненне ад першай нашай сустрэчы. Цікава, што у гэтай канфігурацыі боса мы можам толькі біць аднаго з іх, а другі будзе такім як бы фантомам, тому што мы ўжо, як казаў нам гэты конік па гісторыі, што яго увазлюбленую ці возлюбленага затрымалі і зрабілі з яго заваднога коніка у цытадэлі. І калі мы былі ў цытадэлі, мы гэтую пару пабілі, там быў яшчэ клон гэтага. І вось мы тады забілі такім чынам гэтага улюблёнага, гэтага нашага сябра, які сядзеў у клетцы. І зараз ён пакутвае з гэтага і не можа гэтую сітуацыю адпусціць і жыць далей. Мне здаецца, гэта так гісторыя гучыць. Так, а што там? Ну тут ось схавалі дадатковы шоўк. А лаўцу маглі бы пакласці тут. Не разумею, чаму нема лаўцы. Можа ёсць, але я проста не знайшоў дасюды. Так, ну уважліва глядзім. Трэба яшчэ памятаць, што калі яны прыгаюць уніз, то у них ёсць радыус гэтай атакі. І яна балюча робіць. А ось тут не зразумела, як гэта контрыць. Так, можа я трохішки здароўя сабе набыю тут. Гэта балюча. Будем трымаць здароўе. Ну вось як тут. Так. Іх не патрапіў. А мне таксама патрапілі. Чакаем. Так, ну гэта чамусьці трымалася складанне. Перасачэнне гэтых ліній. Ну, будем спрабаваць яшчэ раз, што ж рабіць. Будзе, калі другая хваля, тады трэба выпускаць будзе пчолак. І добры момант, калі ты знаходзішся у углу і можаш нават зрабіць шмат гэтых слэшераў удараў клінком. Такі момант, і гэта вельмі паспяшае праходжанне. Дарэчы, гэта было так, калі мы першы раз іх сустракалі.
Так, і ще раз. Куди нам? Так, ми ще дорогу вельми древно пам'ятаємо, і тому ми ще отримуємо пошкодження. Не потрапив до того. У нас так лепей. Так лепей. Та арена тут була. Так, ну мені здається, що хопіть. Ну і знову треба бути, ну, просто уважливим. Так, тут треба було прыжок, що ще використовувати. Ну, от я не в той самий момент. Глядів на зеленого, отримав. Ну там мало было гэтай прасторы, каб на гэтай лініі не трапіць, ну нічога. В углу нават было добра атрымліваць пашкоджанні, каб потом хутенька можна было аднавіцца, таму з хуткім слэшерам гэта будзе прасцей зрабіць. Так, мы прачнуліся, бяжым. Бяжым яшчэ раз. А ты не подлетишь, да, туди? Не повинен. Ось так. Так, хутенько. Так, сюди зайшли, можна яшчэ себе взять ось так. Ну, поехали. Это была ульта. Дякую за ульту.
Ну, можна ў боку сидзець да часу і на ніці не трапляць. У меня поўны шоу. Чаму я зараз патрапіў, я не зразумеў. Кто-нибудь ко мне прыйдзе сюды. І чаму? Так, ну, хутка ўсё здароўе патрацілася, так? А, ты мне яшчэ яно яшчэ і засасвае. Я не ведаў, што яно яшчэ засасвае. Амаль гэта не адчувалася зараз. Ну, нічога. Не вельмі складаны босс трэба. І амаль калі будуць пчолкі там у прастранстве, яны будуць дадаваць гэты дэмэдж. Но трэба трохі пацярпець і чтоб можна было першую хвалю прайсці, і ў другой хвалі тады можна паспрабаваць выкарыстоўваць. Так, бяжым сюды паверх. Бяжым сюды, летим. Ну, вельмі прыгожая лакацыя зелёным колерам. Мне вельмі падабаецца гэты паралакс. І таксама кампазітар гэтай гульні, вельмі класныя гукі з музыкальным суправаджэннем. Ты зусім не мацюкаешся, ці ты робот? Так, здаецца, гэта мацюкаюсь, калі, мне здаецца, пройдзе якісьці час і мяне штосьці нават вельмі доўга будзе раздражняць. Амаль што няма сітуацыі, якія мае гэтыя негатыўныя эмоцыі могуць падкрэсліць гэтымі мацюкамі. Але я не ведаю. Гэта таму і чаму я пачаў весці стрымы, каб можа трохі гэты эмацыянальны фон разбавіць і спрабаваць як-то гэты гнеў ці другія эмоцыі адраджаць у гульнях, но у меня не вельмі добра атрымліваецца ў гэтым. Мне спадабаецца, як Міхась Гарэза больш гуляе у Сілксонг, і я гляджу, калі ён праходзіць гэту гульню, і так эмацыйна і яскрава. Не то, што мацюкаецца, а дадае гэтыя каментары, калі штосьці адбываецца. Але ж для мяне чамусьці, нават калі я ўжо там праходзіў 10 гадзін, а 10 разоў аднаго і того ж боса ці другога, я больш як-то спрабую сканцэнтравацца у цішы, і у меня няма такого, каб я эмацыйна адрэагаваў, калі штосьці не атрымліваецца. Вось. Не ведаю, чаму. Таму такі радны, можа, сеттинг. Вось, таму заўтра нават, мне здаецца, я пагляджу. І, здаецца, увесь контент гэтай Сілксонга ўжо будзе пройдзены з гэтай лакацыі. Заўтра будзе трошкі другі
фармат з тым, што мы будзем глядзець у гульні з псіхалагічныя хорары. Можа быць, там будзе штосьці страшнае, цікавае і якія-то эмоцыі дадатковыя, ужальныя, мне здаецца, шукаць і глядзець. Так, ну, добрый вечар вам усім. Так, калі я ўжо у куточку, тады гэта проста было б контрыць. Так, я не згадаў, што будзе тут мяне будуць біць. Так, это пересечение. Ось тебе еще. Так, а тут незразумело было. Гэты белый заўсёды мне перашкаджае. Не ведаю, куды я буду бегчы. Ну вось гэта тут момент, калі яны перасякаюцца, ты не ведаеш, як табе лепей рухацца. Так, ну калі не атрымаецца, можна паспрабаваць будзе яшчэ добавить мультибайндер, каб больш здароўя мы маглі аднавіць, таму што яны з кожным гэтым разам б'юць вельмі балюча. Так. Так, ідзем далей. Хутенька сюди. Ну что?
asa. Mitto. Megina Fora. Maruka. Eranu. Jaku. Так, ну спробуємо ще раз, так? Так, мені здається. Так, дожим. Ну, цікаво було б, коли б атрымалася пройсці далей і завяршыць гэтае падарожжа. Asa. Hironare. No, in shadow, in shadow. No. Бежим далей, бежим далей, бежим наперед. Ну, ты цікавий. Цікаві два коніка, цікаві два ворога. А не атрымліваецца пакуль з імі дазмагацца, яны даюць вельмі шмат пашкоджанняў у две лічбы хелспойнтов. Так, патрэба хутенька тут зараз прайсці, прабегчы, каб нас гэты жучок не параніў. І вось мы тут, вось мы. Так, чаму возьмем дадатковы шоўк? А, таму што у нас ёсць гэты... А навошта? Мы не ведаем.
И их взяли. Тут здається, що амаль що, але треба ще біти. Треба ще біти ворога. Мені здається, трошки не хапіло. Так, сюди далі. Біжим. Ось ми увійшли сюди. Ну, все одно потрібно буде кидати пчол, потім спробувати добивати з клинком. Чому ж не потрапив?
Так, ёсць думка змяніць на гэты нашы анклеты да да сцэпкі зацэп скалалаза, так? І можна было б штосьці яшчэ можна было б вось не генчык, а вось гэта вось это крыстал. Husband? No, in shadow, no. І таксама можна было паспрабаваць выкарыстоўваць блашыны эліксір, які дадае хуткасці да слэшання. Але ж зараз паспрабуем з гэтым сеттынгам.
No hinchador, hinchado. No. Friend. Lavara! Friend. Не хватает длины клинка. Не хватает длины. Зараз спробуємо это змінити. Так, то у нас есть. Мы можем змянить, тогда гэта прыбярем, гэта застанецца. Так. Ну, можа будзе лепей. Можа будзе лепей. Хадастана. Maruka, Veranu, Jaku. Зараз пойдем.
Іди. У цей бок. В цей куток. Ти куди далі? Це ровно. Не хапає. Моцно б'ють. Friend. Maruka Veranu Jakmu Так біжи. Da, fenestra.
Friend. Friend. Ну, пакуль складана. Казалось бы, здавалось бы, што Таміяєн. павінна было быць лягчэй, але ж чамусьці гэта не так. Maruka veranu janu. Буду спрабаваць яшчэ раз. З кожным разам павінна атрымлівацца лепей. Там бяжым. Шкада, што тут вельмі далёка гэтая лаўка, і таму прыходзіцца прымусова бегчы такі вялікі шлях. Яшчэ і не заўсёды гэта атрымліваецца з першага скоку. Так, сюда забегли. Можно взять яшчэ шоўку на лячэнне. І пойдем яшчэ раз змагацца з клевернымі танцорамі. Другая фаза пайшла. Чому? Трапив по мені. Friend. Friend. Так було добре, поки мені не збили лікування.
Luchador in shadow. No. Добрый вечер еще раз вам. І ще треба шукати вялікія прасторы ад гэтых ніцяў, таму што яны цябе збіваюць нават калі ты не кранаешься гэтых ніцяў, але ж у іх велізарныя хітбоксы. Так, я уже пачынаю злавацца тут. Пасля галоўнага босу я бы хацеў уже трошки адпачыць з гэтым і не пакутваць, але ж вы же мне прапаноўваеце далей, так? З гэтым пачуццём змагацца. Собака сутулая. Бич. Побегали.
Чому нельзя было набить? Здоровиться. Было бы вельми добре. Чому я трапляю? Maruka Veranu. Так, лінія тримається, візьму хуткі мультибайдінг і хутке зв'язування. Не хапає здоров'я, як завсёды, каб не атрымаць пашкоджанню. Так, ляцім яшчэ сюды. Не разумею, чому не з самых складаных этих комбінацый пачалі. Окей. Будем тады брать схему с хуткостью, так. Это застаецца, гэта мы бярем. Маску бярем, не маску, маска застаецца, змяняем. Пум. Бярем яшчэ. Вось гэта, так. Cadestre. Maruka
кто мне хелспойнты обновил? Та иди у пень. Иди у пень. Бу-бу-бу. Вертаемся сюди. Не понял. Колькі можна ўжо гэта рабіць? Колькі можна скакаць туды-сюды? Вы трымаеце мой час. Летим, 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 пердим. Да, иди у пень. Иди у пень. Сюди бежим. І далі. Хоп, хей, лалей. Так, ти самий марудний. Добре, що ти почав з атаки. Так, сюди бежим. Летим. Так, не трималася. Не трималася, зараз трималася. Зараз летим сюди, сюди. Продовжаємо. Сюди. Так. Ну чому-то опошнім разом ти не траплявся з усім. Щоб я себе легкий гэта зрабіў. Чому по тебе не трапляю? Что с тобой приключилось?
Ты не хочешь. Так, первая хваля, другая хваля. Другая хваля. Все то же самое. Нават можа быць прасцей. Почему першым разом з гэтымі нашими пчолками мы нас не так хутка не атрымалася? Defeat the Clover Dancers. Clover Dancers. А навошта мы нашага тут забілі? Ну, мы ж ім сябры былі, я не ведаю, мы ж ним все равно дапамагалі его з клеткі, вызваляли. Зросшееся сэрца. Чаго? Чаго? Каму гэта патрэбна? Чам яшчэ одно сэрца? Можа быць, тут яшчэ одна канцоўка ёсць. А не, сэрца можна выставіць у сябе у доме. Ух, я уже захваляваўся, што гэта что-то адбылася там. Пачакайце. А меня выперлі оттуда, у меня ж там было яшчэ... Я ж там собираў все розныя гэтыя рэчы. Там две канцоўкі магло быць. Цікава, цікава. Ці... То я не зразумел, потому что тогда я собирал. Если все равно я трапил в эту хатку, можно было это все позбегнуть. Блин. Верните меня. Отмотайте. Як так-то? Не зразумел. Не зразумела, шкода. Не забаронен теперь, так. Туды лёс. Такая. Ну, трэба будзе паглядзець на ютубе, што бы было, калі там все гэтыя праменчыкі сабраліся, ці можа трэба было все праменчыкі сабраць, і тады адкрываецца гэта бойка, можа быць, я просто не заўважыў. Ну, можа гэта ёсць канцоўка сапраўдная. Ну добра, тады ну на гэтым тады пойдзем тады дадому, пакладзем гэтае сэрца і скончым тады на гэтым стрым. Все равно нам не далі дасягнення ўсіх мап, якія у нас ёсць, таму трэба будзе паглядзець штосьці яшчэ
засталося не раскрытым. І, мабыць, заўтра гэта будзе апошняя, а можа гэта будзе апошняя серыя. І мы тады будзем гуляць уже другія гульні, больш кароткія. Глядзім, што ёсць стымул наконт зараз гульняў. І трэба, можа, абраць якую-нибудь гульню больш па часе займальную. Так, трэба ў Званвіль. Бяжым у Званвіль, пакладзем наша сэрца, і цікава, сколькі ў нас атрымліваецца на завяршэнне. Усё роўна 96%, што мне вельмі цікава, што нават не на 1% не паднялася гэта лічба на праходжанне. Так, а дзе наша хатка? Дзе наша хатка? Наша хатка тут. Так, і як тут? Просто прысесці. А ось прысесці, сросшееся сэрца. Оживленное сердце зеленого принца б'ється резко і отчетливо. Так, ну тады усё, будем тады адпачываць. Дзякуй усім, хто быў на стрыме. Добрага ўсім дзянёчка, да сустрэчы, прыходзьце. Завтра будзем гуляць у нешта іншае. Да, всем дзякуй і да пабачэння.